Калі ранкам свой твар перад люстэркам голіць мужчына ў гадах, хто гляне ў адказ яму проста ў вочы, ці бацька, які даўно ўжо ператварыўся ў прах, ці дзіця, якім быў у дзяцінстве тым раннім. Калі на вуснах не абсохла яшчэ малако, ці жудасны вынік усіх яго страхаў у вачах незнаёмца, што глядзіць на яго. Адлюстраванню свайму ён у вочы не гляне, бо баіцца там раптам пазнаць нечаканае нешта, і тое, што дзівіць, і што не здольны ён кантраляваць. Сапраўдным мужчынам сябе калі лічыш, мусіш часам ты смела у люстэрка зірнуць і здзівіцца слязам, што на твары ўбачыш, і гадам, што няўмольна спіну тваю гнуць. То была толькі дамова, зручная, але толькі дамова. Я забыў першае правіла рэаліста, вядома. Не дазволь сябе падмануць табой створанаму фантому, і не закахайся ў жанчыну, калі яе сэрца належыць другому. Снежнае покрыва бязвоблачнай ночы падпоўні святлом, іскрыцца і зяе, але сонечным ранкам яно хутка растае. Ты яшчэ кахаеш яе, а яна ўжо іншага кахае. Дзе апынуўся ты, і што застаецца табе? Ты лічыў, што на ўсё меў свой роздум, а зараз злуешся, пачуваешся дурне. Здаецца табе, што губляеш ты розум. Каханага знішчыць яе, вось твая мэта. Як бы ты помслівы злодзей з благой аперэты, сэрца і галаву трымай, як годна мужчыну, але сам ты і станеш ахвярай свайго ж падаману. Снежнае покрыва бязвоблачнай ночью падпоўні святлом, іскрыцца і зяе, але сонечным ранкам яно хутка растае. Ты яшчэ кахаеш яе, а яна ўжо іншага кахае.